Зайчыку малому. Кліча яго рэчка, цягнуць санкі з дому. О, сябры, добры вечар! Пачалася калыханачка. Прывітанне, дзяўчынкі і хлопчыкі. Буслік, ну крыху цішэй, я не чую свайго вершыка з-за тваіх фють-фють, чырык-чырык. Прабач, але гэта я з-за цябе нічога не чую. А мне трэба салаўіны пошчык вывучыць на зубок. Такое заданне ў нас у птушыным садку задалі. А мне верш вывучыць. Верш важнейшы за твой пошчык. О, чаму гэта? Для нас, птушак, гэта як замежная мова. Таксама важна, каб з салаўямі размаўляць на роўных. А мне на ранішніку выступаць хутка, на сцэне стаяць. Ведаеш, як гэта складана. Ой, ну так, складана. Але мне таксама складана. Нічога падобнага. Шчоўкаць ды свістаць лёгка. І зусім не лёгка. Сама паспрабуй так. Тю, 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 фють, фють, фють. Ну і паспрабую. Ну і давай. Ой, ну вот і няправільна, і не так. Усё, часу няма. Ты мне перашкаджаеш. Ах так, то я пайшоў ад цябе, вось. Ідзі сабе, ідзі. Так як там далей? Угу. Мамачка, галубка, просіць сын так міла. Можа б, ты на рэчку пагуляць пусціла? Прывітанне, сябры. Афішка, добры вечар. Ага, а дзе Буслік? Ай, пайшоў адсюль. Чаму? Куды? Ды не ведаю. Мне няма калі пра гэта думаць. Верш вучу. Я не буду доўга, зараз жа вярнуся. Трошачкі на рэчцы ў санках паважуся. Зноў пасварыліся? Так. Я яму сказала, каб не перашкаджаў, і ён пайшоў. Ай-яй-яй, мусіць, Буслік пакрыўдзіўся. Ну і хай сабе. Яночка, так нельга, ён твой сябар. Я таксама пакрыўдзілася на яго. Ён сказаў, што мой верш не важнейшы за ягонае заданне. Вось што, трэба паклікаць Бусліка і вас памірыць. Давай разам. Не буду. Тады я сама паклічу. Буслік, вярніся, калі ласка. Прывітанне, феечка. Прывітанне, Буслік. Я ведаю, што вы пасварыліся. Сядай побач з Янай, будзем разбірацца. Не, я лепей з вамі. Ну і калі ласка. І я з табой сядзець не хачу. Можа, вы ўсё ж такі не будзеце крыўдаваць адзін на аднаго? Я буду. Ён не хацеў спыніцца. А яна мяне з пакойчыка выгнала. Стоп! Стоп, мне ўсё зразумела. Вы абодва вінаваты. І калі вы так будзеце працягваць, я з вамі праграму весці не буду. А хто будзе? Самі. А, але ж мы з Яночкай не размаўляем. Ну, значыць, ніхто не будзе. Мы будзем проста так сядзець і маўчаць? А як жа гледачы? Яны ж не вінаватыя. Вось і самі вырашайце, што вам рабіць. Эх, няўжо давядзецца мірыцца? Ну, дзеля хлопчыкаў, дзяўчынак. Ну, толькі дзеля іх. Толькі дзеля іх. Ну што? Мірыся, мірыся, мірыся і болей не сварыся. Ну, вось зусім іншая справа. Цяпер можна працягваць. Ура! Ну, расказвайце, у чым спрэчка была? Ды мне верш трэба для ранішніка вывучыць. А, які я чула, вельмі прыгожы. Менавіта Якуба Коласа, а Бусліку ўсяго толькі нейкі там салаўіны пошчык. Не нейкі. У нас экзамен будзе на наступных занятках. Экзамен, ого, гэта вельмі важна. А я што кажу? Так. Ага, а маё выступленне можа і не важнае. Не, выступленне таксама важна. Мая справа важнейшая. Не, мая. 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 Вы ізноў пачынаеце. Ой, спыніцеся, у мяне ўжо галава ад вас разбалелася. Ой, сапраўды, што гэта мы зноў? Прабачце, феечка. І ў гледачоў прабачэння папрасіць не забудзьцеся. Ім таксама непрыемна. Праўда, сябры? О, чуеце? Ой, сорамна. зна як. Даруйце, калі ласка. Вось вам яшчэ адзін урок. Калі спрачаецеся, нічога добрага не атрымліваецца. Ну а як жа быць, калі і аднаму, і другому адначасова нешта вучыць трэба? Вось чыя справа важнейшая? Усе справы важныя. І твая, Буслік, О, чула. і твая, Яначка. Чуў? Але самае галоўнае — гэта сяброўства. Можна дамовіцца і нават дапамагчы адзін аднаму. Ой, як? Ну, напрыклад, Буслік дапаможа вывучыць верш Яначцы. О, я нават разам з табой яго запомніць магу. Ён мне спадабаўся, дарэчы. А потым Яначка дапаможа Бусліку падрыхтавацца да экзамену. І мне не пашкодзіць з салаўямі на іх мове пагутарыць. Ну, цікава ж. Вось бачыце, як усё лёгка вырашаецца, калі вы дамаўляецеся, а вы сварыцца. Эх, не будзем болей. Абяцаем, заўтра так і зробім. Дапаможам адзін аднаму, праўда, Яна? Ага, з самай раніцы. А зараз давайте паглядзім мультфільм. О, клас, давайце. Давайце разам. Давайце. Ну, вось і ўсё. Мульцік скончыўся, час развітвацца і рыхтавацца да адпачынку. Феечка, а сны сёння прыгожыя будуць. Самыя прыгожыя і цікавыя. І хутчэй зубкі чысціць. Ага, да пабачэння, сябры. Бывайце, дзяўчынкі і хлопчыкі. Чароўных казачных сноў. Ой. Доўгі дзень, цёплы дзень адплывае за аблокі. Сіні цень, сонны цень адпаўзае ў кут далёкі. Збеглі зайкі ўсе ў лясы, змоўклі птушак галасы. І буслы ў гняздо схавалі свае доўгія насы. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Пакрысе на расе потухаюць зоркі сплюшкі, гулі ўсе, казкі ўсе, пахаваны пад падушкі. Спяць і мышкі, і стрыжы, спяць машыны ў гаражы. Ты таксама каля мамы ціха, ціхенька ляжы. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, разам з намі засынай. Баю-бай, баю-бай, разам з намі засынай.